Вітаем на малітоўным перапынку. У нядзелю 15 лютага слухаем Божае Слова з Евангелля паводле Мацвея. Раздзел 6, вершы з 14 па 21. Пра прабачэнне, сапраўдны пост і скарб сэрца. Каментар дае грэка-каталіцкі святар отец Ян Моисейчык. Сказал Господ: «Коли вы будете отпускать людям грехи ихние, то и вам отпустит Отец ваш, який у небе. А коли не будете отпускать людям грехов ихних, то и Отец ваш не отпустит грехов ваших. А коли постите, не будьте понурыми, быцем криводушники, бо яны змяняюць обличье свое, каб, постячыся, показаться перед людьми. Сапраўды кажу вам, што яны ўжо атрымліваюць нагароду сваю. А ты, постячыся, памаж галаву твою і абмый аблічча тваё, каб не перед людзьмі показацца посцячым, але перед Айцом тваім, які ўтоены, і Отец твой, які бачыць утоенае, дасць табе яўна. Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і іржа нішчаць, і дзе злодзеі падкопваюць і крадуць. Але збірайце сабе скарбы ў небе, дзе ані моль, ані іржа не нішчаць, і дзе злодзеі не падкопваюць і не крадуць. Бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае. Дарагія, Евангелле гэтай нядзелі гучыць як ключ, якім царква адмыкае перад намі браму Вялікага посту. Гэта не проста маральныя парады пра прабачэнне, пост і ўстрыманне ад прывязанасцяў. Гэта тэкст пра свабоду сэрца. Христос пачынае з даволі катэгарычнай фразы: «Калі вы прабачаеце людзям правіны іхнія, прабачыць і вам Айцец ваш нябесны. А калі не прабачаеце людзям, то і Айцец ваш не прабачыць вам». На першы погляд гэта гучыць амаль як умова. Маўляў, Бог прабачае толькі тым, хто прабачае. Але глыбей тут іншая логіка, не юрыдычная, а анталагічная. Бог не ставіць умовы. Бог заўсёды гатовы дараваць. Праблема ў тым, што стан непрабачэння робіць чалавека ўнутрана няздольным прыняць дар. Непрабачэнне – гэта як заціснутая рука. Бог можа ўкласці ў яе дар, але чалавек не можа яго ўзяць. Прабачэнне ж – гэта раскрытая далонь. Гэта стан сэрца, у якім чалавек зноў становіцца здольным жыць у ласцы. Таму нядзеля прабачэння – гэта не пра ветлівасць і не пра псіхалагічны камфорт. Гэта пра антрапалогію збаўлення. Чалавек, які носіць у сабе крыўду, паступова будуе ўнутраны свет, дзе няма месца для іншага чалавека. А дзе няма месца для іншага, там урэшце няма месца і для Бога. Далей Христос гаворыць пра пост. Калі посціце, не будьце панурыя, як крывадушнікі. Тут вельмі важна зразумець, Христос не адмяняе пост, Ён ачышчае яго сэнс. Пост можа стаць тонкай формай самаўзвышэння. Чалавек можа посціць і таемна любавацца сабой, сваёй дысцыплінай, сваёй духоўнасцю, так сказаць. І тады пост пераўтвараецца ў форму духоўнага нарцысізму. Сапраўдны пост – гэта не дэманстрацыя, а праўда перад Богам. Гэта практыка свабоды. Мы адмаўляемся не ад ежы як такой, а ад ілюзіі, што матэрыяльнае можа насыціць душу. Айцы царквы казалі, пост – гэта вяртанне да правільнай іерархіі ўнутры чалавека. Калі цела пачынае дыктаваць усё, душа робіцца слугой. Пост мякка, але рашуча вяртае душы першынство. І нарэшце трэці акцэнт – скарб. «Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, – кажа Господ, – бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае». Тут Христос адкрывае глыбокую духоўную псіхалогію.
Сэрца чалавека заўсёды прывязваецца да таго, што яно лічыць каштоўным. Мы можам думаць, што наш скарб у Богу, але калі ўвесь наш неспакой вакол дабрабыту, камфорту, рэпутацыі, зямных інтарэсаў, то менавіта там і жыве нашае сэрца. Христос гаворыць пра скарб як пра выбар сэрца, бо скарб – гэта тое, на што мы ўскладаем сваю надзею. Калі наш скарб толькі ў зямным, тады і сэрца прывязанае да таго, што мінучае. І тады кожная страта раніць, кожная няпэўнасць палохае, кожны крызіс хістае чалавека. Скарб у небе – гэта не пра менш мець, а пра іначай жыць. Гэта даверыць сваё жыццё Богу так, каб ён быў нашай апошняй апорай. Калі Бог – скарб чалавека, тады нават у страце ён не губляе сябе, бо яго надзея глыбейшая за абставіны. Вялікі пост – гэта час выбару скарбу. Христос не адбірае ў нас зямное, ён прапануе нешта большае. Ён кліча сэрца не прывязвацца да таго, што знікае, а трымацца таго, што мае вечнасць. І гэтае рашэнне заўсёды асабістае. Дзе мой скарб, там і маё сэрца. Сёння добры момант спытаць сябе, дзе ён насамрэч. Цікава, што ўсе тры тэмы – прабачэнне, пост і скарб – у сутнасці пра адно – пра свабоду сэрца. Прабачэнне вызваляе ад мінулага. Пост вызваляе ад залежнасцяў. Пераацэнка скарбаў вызваляе ад ілюзій. І толькі свабоднае сэрца можа сапраўды любіць. Вялікі пост не сезон суму. Гэта сезон вяртання да свабоды дзяцей Божых. Гэта час, калі мы можам акуратна, без гвалту над сабой, але шчыра паглядзець, што мной кіруе, крыўда ці міласэрнасць, голад спажывання харчоў ці голад праўды, зямныя страхі ці надзея на айца. Ва ўсходняй традыцыі ў гэты дзень існуе прыгожы звычай – прасіць адзін у аднаго прабачэння. Часам нават словамі «прабач мне грэшнаму» і адказам «Бог прабачыць, і я прабачаю». Гэта не рытуальная формула. Прынамсі, не павінна быць ані рытуалам, ані фармалізмам. Гэта прызнанне агульнай чалавечай крохкасці. Мы ўсе патрабуем міласэрнасці. Мы ўсе патрабуем прабачэння. І таму можам іх даваць. Можа, найлепшы спосаб увайсці ў пост – задаць сабе тры простыя пытанні. Каго я ўсё яшчэ трымаю ў вязніцы свайго непрабачэння? Ад чаго я баюся адмовіцца, бо гэта дае мне ілюзію бяспекі? Што насамрэч ёсць маім скарбам? Вядома, шчырыя адказы не будуць ідэальнымі. Аднак гэта не ёсць прычынай для роспачы, але для асэнсаванага руплівага посту, пакліканага вызваліць нашае сэрца. Бо толькі свабоднае сэрца здольнае сустрэць Вялікдзень не як фальклорную традыцыю, а як збаўчую сустрэчу з уваскрослым Господам. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не водь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Грешник я нещасный, правда я такий, коли б Господь з ласки не покрыл грехи, не послал мне леков и не спас меня, я б лежал вовеки на греховном дне.
Буду з верой щирой на Христа глядеть. Сам ён скажа скоро, что мне треба мець. Слово потяшення дасть душі спокой. Суми поніжені зніме як рукой. Ён як пастир добрий дбає обо мне. От звяров боронить, кормить и вядзе. Для Христа хочу я жить и працаваць. Час и все, что маю, для Яго отдать. Господи, Ты дивный в деянии Твоим. Ты заступник верный, Ты мне все во всем. Хай я буду бедный духом про Тобой, але всюди певний, что Ты пастырь мой.